Вітанкі, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і сёння ў нас новая гульня для запісу. Гэта сімулятор супермаркета. Сказаць па праўдзе, я не першы раз намагаюся запісаць гэтую гульню, а ўжо, здаецца, гэта трэцяя спроба. Першы раз я запісала некалькі серый запар, і былі праблемы з якасцю, то бок карцінка выглядала так сабе. Добренька, выдалілі, паправіла наладу OBS, пачала запісваць зноў. Але, на жаль, іншыя справы патрабавалі маёй увагі, і ў выніку, так, запіс атрымаўся, але я на той момант адчувала сябе зусім ніяк, так, абы што там казала, абы як гуляла, таму я вырашыла, што не, гэта таксама нельга паказваць. І вось у нас трэцяя спроба. І трэцяя спроба таксама пайшла не тое, каб добра, але я ўсё ж такі спадзяюся, што, ну вось, я зараз пачну, і ўсё будзе добра. Трымаем кулачкі, як то кажуць. І так, сімулятар крамы ці сімулятар супермаркета. Гэта гульня ў нас у раннім доступе. Калі што яе, прынамсі, у Беларусі ў стыме можна набыць за 4,50, калі нешта такое даляраў. Зноў жа, тут ёсць некаторыя багі, яны сустракаюцца. Сама гульня не вельмі вялікая, сама гульня не вельмі важкая, таму калі вам патрэбен нейкі тайм-кілер, то бок вам не хочацца ў нешта сур'ёзнае гуляць, але і нешта такое комплекснае, складанае, не хочацца, каб там колеры, ўсё ж такі штосьці там прыгала-бегала, таму якраз такі гэта такая чуловая гульня, якая шмат каму падойдзе. У яе няма тут нейкіх складаных механік, усё дастаткова проста. Нават самі налады, якія ёсць у гэтай гульні, яны там проста. Якая якасць вашай карцінкі, адчувальнасць мышкі і мова. На жаль, наконт мовы тут не вельмі шырокі ў нас дыяпазон. Нямецкая, французская, ангельская мовы стандартна, а іншыя мовы пакуль што яшчэ ў распрацоўцы. Так, сёння, зноў жа праз маю дыслексію, паспрабуем пагуляць на расійскай мове. Калі не спадабаецца, будуць там памылкі, бо, зноў жа, гэта яшчэ ў распрацоўцы. Лепей пераключыцца на ангельскую, хоць я, зноў жа, не спецыялістка ў ангельскай, але паглядзім. Ну, я спадзяюся, всё будзе добра. І так, першая серыя, пачынаем. Гульня на нас са такой невялічкай карткай. Вітаем вас у сімулятары супермаркета. Вы пачнеце з небольшой крамы і вырасціце да ўражваючага супермаркета. Пачнеце з пакупкі тавараў для продажы і паставце іх на палічках. Не забудзьце паставіць цэны, каб пазбегнуць банкротства. Прыемнага вам часу. Ну, даволі міленька, так што давайте пагуляем. Туп-туп. Так. Оп, все працуе. Адразу скажу, што так як гэта ўжо трэцяя спроба, то я тут ведаю ўжо трошкі, як што рабіць, таму не здзіўляйцеся. І так. Дык вось. Зноў жа, жыццё патрабуе ўвагі. Так як я ўжо не першы раз пачынала гэта гуляць, я ведаю трошкі, як яно працуе. Зноў жа, у вас у пачатку ёсць невялічкае навучанне, можете заўважыць, што з левага боку вам будуць такія мэты для гэтага навучання, выкарыстання прапанаваныя. З правага боку зверху у вас наконт вашай крамы, да, яе стан. Мы бачым, што ўзровень пакуль што у нас першы, у нас усяго ёсць наш бюджэт $50, і зараз у нас 8 раніцы. І так, у нас ёсць кампутер. Кампутару тут у нас усяго 3 рэчы. Гэта банк, ён выдае нам з вами крэдыты, да, нейкую запазыку. Мы можам яе аплачваць, можам браць і так далей. У нас з вами, у нас ёсць гэта менеджмент. Это мои наушники кликают. Я забылася, что гук трэба отключить. Тут у нас с вами менеджмент. Тут мы купляем ліцэнзіі на товары, які нам будут патрэбны. Аплачваем розныя рахункі наши. Павялічваем нашу краму. Можем сабе кагосьці наняць. Я бачыце, у нас ёсць касіры і працаўнікі склада.
Сам склад ёсць, і персаналізацыя пакуль не зразумела, што такое. Магчыма, гэта вось калі гульня выйдзе поўнасцю на штосьці з'явіцца нейкая кастамізацыя, каб наша крама вылучалась на фоне іншых. І вядома, у нас ёсць той самы маркет. Маркет мы тут заказваем тое, што нам патрэбна для крамы, палічкі ці лядоўні, новую касу ці што яшчэ. І у нас тут ёсць яшчэ прадукты. Ну, давайте першыя прадукты купім. Мы можем купіць так, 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 і ўсё. Дадаткова у нас яшчэ $4 за дастаўку. Але, што для нас зручна, як мы бачым, дастаўка ўжо прыехала. Оп-оп. Ставим. Так, як мы будем ставить? Я взяла хлеб. Ну, хлеб давайте сверху поставим. Оп-оп. Так, что тут добра? У нас есть бег. Як звычайна, заціскаем Shift і побежали. Вось яны вельмі гучныя. Мне не падабаецца гэтыя машинки на фоне. Так, муку расставили, проверили, что у нас нічога не засталося. А то так можна і не заважыць і товар выкинуть. Так, алею ўсю поставили. На жаль, да, у нас маленький бюджет, тому мы нават усе першыя базовые товары з вами тут за один раз скупіць не можем. Ага. Добренько. Трошки распродадзімся і пераставим, бо я трошки пераплутала, як хотела поставить. Бо мне хотелось, чтобы у нас был хлеб, мука и макароны. Так яны разом, а дзесьці знизу уже была алея. Но без картонок мы этого не зробім. Итак, цена на сёння гэта 3,96. 3,96 гэта незручная цена, тому мы ставим 4. То зноў жа 3,71 незручная, 3,75. Так зручно будзе. Наши макарошки 3,15. Так. Адразу бачна, хто за капіталізм у гэтай гульні гуляе. Так. І вось. У нас больше нічога не засталося, грошиков у нас таксама не застаёлся. І ўсё, што мы можам зрабіць, гэта вось пачаць наш працоўны дзень. Выглядае ўсё сумненька, разумею, але, ну, трэба з чагосьці пачынаць. Да, тут хоць бы, не ведаю, радіо нейкае. Ну і все. Мы с вами клікаем, з нами расплачваюцца або наяўнымі, мы выкарыстоўваем гэтую касу, або могуць з намі расплачвацца якраз такі карткай. Мы выкарыстоўваем тады другую частку нашай касы. І ўсё. Зноў жа, што зручна, мы можам пайсці сабе кудысьці, да, у нас клікне, калі да нас падыдуць. Ой, пачатак гульні, правду кажучы, як на мой густ, вельмі марудны. Яны нічога амаль не купляюць. Ну, з іншага боку, і выбара тут не тое, каб ёсць штосьці купляць. О, і зрэшты. Ну, вось. Але, калі трошки падвысіць узровень сваёй крамы, купіць некалькі ліцэнзій, дакупіць тут сюда чагосьці, то гульня уже становіцца трошки цікавейшай, таму што у цябе з'яўляецца такая мульцізадачнасць, і ты вось павінна или павінен за ўсім паспяваць. Так, туп-туп. Мы пробілі. Так, што зручна? На гэтай касе мы можам з вами, на гэтым варыянце, калі карткай расплачваецца, мы можам выкарыстоўваць клавіатуру, але толькі калі яна у нас на ангельскай раскладцы. Так, мы дакупім з вами, давайте, пудру нашу цукровую. У нас ее не хапает. Все равно клиентов мало. Так, тут сверху я все-таки поставлю сухий сніданок. Он у нас солодкий. Будем солодкое тримать, так? Так, мужчинка, почекайте. Мне надо цену выставить. Цена хай будет 4,85. Ось так. Берите, купляйте. Телепортуемся с вами за гэтую кассу.
І чым праблема, калі ты записываешь одно і то же некалькі разоў? Праблема ў том, што тут абмяркоўваць гэтую гульню не то как бы можна, абмяркоўваць літаральна няма чаго. Таму я на фоне распавядала пра розныя штукі, якія мяне там цікавяць ці наконт якіх у мяне ёсць меркаванне. І, на жаль, гэта, дарэчы, цікавыя штукі, паўтарусь. Некаторыя біты я ўсё ж такі з тых уже не выражу. Я, здаецца, тыя дрэнныя запісы выдаліла, бо я такі чалавек. Да. Але вось паўтараць іх ужо неяк не хочацца. Мажліва, праз нейкі час я штосьці зраблю, але не сёння. Ну і правда кажучы, зноў жа, пра што размаўляць, пра што казаць. Пук-пук. Гульня на пачатку зусім марудная, канешне. Я так і не выкупіла прыкола, чаму яна так залетела. Хаця, зноў жа, дзіўныя рэчы рэгулярна ў нас некуды залетаюць у тым ці іншым месцы. Здзіўляцца адразу паставім так. Вот у чым праблемка, нельга рабіць две рэчы адначасова. Ой. 6. Оп-оп. Так. Добрый день, паважаны кліент. Так. Оп. Тип. Раз, два, 3, 4. Приймайте. Яшчэ мяне трошки весяляць кліенты, як яны выглядаюць, у тым плане, што яны тут такі могуць быць усе пры парадзе. Так, нібы яны некае свята ці мерапрыемства збіраюцца, а яны тут проста макарошкі купляюць. Так, так. Ось. Зноў жа, неўзабаве, як бачыце, мы паднялі ўжо другі ўзровень нашай крамы. Пакуль што, зноў жа, мы мала што можам з вамі зарабіць, але будзем спадзявацца, што нешта атрымаецца. Ось у нас на макарошкі цана... Ой, колькасць макарошак памяншаецца. Можем их адразу заказать. І так, на пачатку гульні будзе зусім мала грошыкаў, што... Ой, сумненька. Хачу вялікі бюджэт. Так, і мінус, у нас не мае склада. Так, склад нам трэба будзе докупаць, таму, на жаль, усе нашыя кардонкі прыйдзецца ставіць вось тут. То не заўсёды зручна. Так. Ага. І рэшту аддалі. Наша пакуль мэта з вами... Да, у нас павінна быць 25 кліентаў. У нас пакуль было ўсяго 14. Так. Ой, прамазала трошки. Канешне. Так, трэба нам уключыць свет, а то што мы як гэтае. Ой. О, без рэшты. Так, нам засталося 8 чалавек, і наша мэта вялікая будзе ўжо якраз такі выканана. Нам не хапае, у нас уже мука амаль скончылася. І трэба будзе трошки інше ўсё дакупаць. Вось гэта мне трошки што не падабаецца этой гульне, то што ты ўжо можаш нешта зрабіць, а гульня табе вось будзе вот так вісець. Вы бачыце? Гэта пры тым, што я ўжо ўключыла святло. Зноў жа, мажліва, гэта праблемы ранняга доступу, я не ведаю. Некаторыя рэчы, як мне падаецца, чыста лагічна можна да іх дайсці. Вось. Але зноў жа, я гульні, скажем так, такого плана не рабіла, ды зноў жа. Таму гэта я магу тут сама сабе нешта муркатаць, быць незадаволеная, але вось я не спрабавала нічога зрабіць, таму вырабляцца ўжо не буду. Пакуль купім вось гэта.
Тут у нас есть обмежевание, что мы товары можем с вами заказывать только до 9. І наша крама з вами працює тільки до 9. Так. Яшчэ мне цікава наконт ачывак, таму што у гэтай гульні ўсяго 3 ачыўкі. Гэта першая ачыўка. Ось, чагосьці ей не хватало. А, у нас мука скончилась. Так, мы можем... Фиолинку заберем наш товар. Мне не хочется рисковать. Ось, мука и з'явилась. Повторюся, 3 ачылки. Ёпсель-мопсель. Я забыла зрабіць вось так. Ну, добра, жанчыначка. Вам вельмі патрэбная гэтая макароны. Ну, тым больш без рэшты. Далей, хто я такая, каб так быць незадаволена. Так, гэта мы выставім, а гэта мы прыберем. Ось, хай у нас будзе так. Пабеглі. Першая ачыўка даецца, калі у вас было 50 кліентаў. Другая ачыўка, калі у вас было 100. І апошняя ачыўка, гэта калі вы скарыстаецеся ўсімі там палепшэннямі і ўсім такім, што ёсць у гэтай краме. Ну, то бок, фактычна, гэта маецца на ўвазе фінал гэтай гульні, калі ён магчымы. Тут, зноў жа, гульня тэхнічна бясконцая. І так, мы будзем з вами атрымліваць ужо, пачынаю з сённяшняга дня, нейкі рахунак. Рахунак, ну, звычайны, за электрычнасць, за воду, за аренду і ўсё астатняе. Можам гэта ўсё аплачваць пры дапамозе кампутара. Тут мне зноў жа нічога ў нас складанага няма. І у нас ёсць трошкі грошыкаў, а гэта значыць, мы можам штосьці дакупіць. Напрыклад, нам гэта трэба докупіць, вось гэта нам трэба докупіць. Гэта. І ўсё. Не, що гэта я? Ну, в сэнсе я сказала ўсё. О, зусім ужо. Вось. Ага, бюджет наш таго гэтага. Ну, придется... Сухой сняданак вельмі дарагі. Мы пакуль яго браць тады не будзем. Зноў жа, нельга, каб нашыя палічкі былі пустыя. Мы, прынамсі, будзем... У нас, можа, і небагаты выбар тавару, але усяго будзе дастаткова. Так, людзі будуць бачыць, што вось хапае, і можна якраз таки набіраць. Бо тут есть такая механіка, што чым больш у вас усяго стаіць, тым больш яны пачынаюць гэтага набіраць. І зноў жа, для нас гэта таксама будзе вельмі добра, потому что так наша мэта прадаваць паболей, потому что нам трэба з вами пашырацца, павялічвацца, купляць новыя ліцэнзіі, каб у нас было тут усё добра і прыгожа. Я трошки пераставлю наши усе гэты. Так. Все равно ніхто не прыйшоў. Можно наши стенды перадвинуть. О, так вот здесь больше. Мне так больше подобается. Зноў жа, сюды можно будет штосьці поставить, то купить. Тут тоже штосьці придумаем. И, короче, будьте веселее. Так, у нас раз, два, три, 4. Тэхнічна яшчэ можем на 4 тавары. Але, мне здаецца, паціху будзем дакупляць лядуню. Бо на адной з ліцэнзій у нас якраз таки ёсць для лядуні, што дакупіць. Так. Ага. А вы казалі, матэматыка не будзе карыснай. Пасля школы. Ну, збольшага тут, дзякуй Богу, за нас лічуць. Наша праца толькі ціскаць на кнопачкі. І вось ножа. Гуля нам прапануе купіць новую ліцэнзію, але мы ее пакуль не будзем браць. Мы ее возьмем у канцы дня. Справімся сёння з тым, што у нас ёсць.
А там уже разберемся з нечым іншым. Ну вже, калі ласачка, скажыце мне наконт гука, як мяне чутна, як чутна гульню, бо я яшчэ сама разбіраюся, у якіх тут прапорцыях выставляць гук, таму што я, напрыклад, не люблю, калі гульня вельмі гучная. У меня праз дыслексію, в прынцыпе, вялікая нагрузка на вушы, таму што лепей за ўсяго ты ўспрымаеш інфармацыю на слых. Ну, не так, каб лепей. Твайму мозгу прасцей. Вось, бо адна крыніца ўспрыцця вельмі простая, да, чуеш інфармацыю і ты ўжо яе неяк апрацоўваеш. Таму так, пераказы ў школе мне даваліся добра, калі мы пісалі. Вось, і зноў жа, у меня часта бывае сэнсарная перагрузка. Так, па гуку, таму я зноў жа збольшага або амаль выключаю некую гучнасць у гульнях, або, в прынцыпе, гуляю без гуку. Гэта, бывае сумна, таму што, зноў жа, кампазіцыі, музыка ў гульнях бывае проста неверагодная. І музыка дадае антуражу, атмасферу у ці іншыя гульні. Зноў жа, паспрабуйце, вось, дарэчы, вось такая добрая праверка. Паспрабуйце пагуляць у гульню, калі ў яе не ўключаны гук, калі яна вам усё яшчэ падабаецца, усё яшчэ цікава, усё яшчэ там страшнае, жахлівае, ці там наадварот пацешнае, ўсё такая, без гука. Тады гэта ў нас сапраўды добра, цудоўная гульня. Здаецца, я што, зрэшты прамахнулася? Ну, пашасцілі блажэнчынкі, калі так. Пашасціла. Калі не, мне тады пашасціла. Ёй-ёй-ёй, а што ж так многа? Так, цукровая пудра. Раз, два, три. Угу. Ну і вось, таму, зноў жа, мне можа гук на запісу быць нармалёвы, але, зноў жа, я хачу, каб гэта відэо глядзелі людзі, каб яны слухалі, глядзелі, атрымлівалі, асалоду гэта зашмат на сябе беру, канешне, але зноў жа, каб ім гэты працэс быў, непрыемным, але нармальна. Каб усё было нармальна. Таму, калі ласачка, не забудзьце напісаць, як яно ўсё, бо зноў жа штосьці можа дзесьці не так. А я гэта не заўсёды магу заўважыць, або па маім стандартам будзе ўсё добра. Так, што мы можам зрабіць? Пакуль нічога дазаказваць лепей не будзем, бо ў нас зноў жа вісіць. Нам патрэбна новая ліцэнзія і хацелася бы дакупіць усялякіх рэчаў для нашай крамы, каб яна так бедненька не выглядала. Так, гэта ў нас тэхнічна другі працоўны дзень. Я-то таймер поставила, бо я не хочу, каб у нас, як у Пэйшэноміксе, по 3 гадзіны былі гульні, таму мы з вами, давайте так. Сёння будзе у нас маленечкая серыя, такая, хай будзе 4 працоўных дня. Вось паглядзім, як яно будзе. Гэта у нас другі, то бок яшчэ 2, і з першай серыі будзе ўсё. Просто базава разбярэмся, што і як. Ага. Вот што меня трошки адбівае, тут няма просто 20 копеек. Ось у нас ёсць. З іншага боку 25 таксама зручна, да? Тут не трэба абіраць або 25, або 20. Каб два варыянты не мешались паміж сабою. Але іногда бывае, што тут зручней. Ось. Правду кажучы, вось у гэтыя мои неудалыя спробы мне гэты 25 центаў... Ой-ой-ой. Вось она. Заговорилася уже. Мне гэты 25 центаў ролі аніякай не гралі. То бок. Незручна немі карыстацца. Зноў жа, можлівая гэта праблема звычкі.
і замежныя там стрымеры ці летсплееры, яны супакойна гэтыя 25 центаў выкарыстоўваюць. Але у нас неяк, ну, не таго гэтага. О, боже, як цудоўна, калі рэшту не даюць. З карткай адначасова і прасцей, і трошкі складаней, што кожны раз трэба ўводзіць. Так, ну, в прынцыпе, все, мы можем зачыняцца на сёння. Ідзе хтосьці? Ідзе? Ага, ты ідзеш, так? Апошняе. А не бачыш, што тут написано? Зачынена. О, так. Я прошу выбачэння, дарма быканула. Так, что у нас с лицензией? Давайте проверим. Менеджмент, лицензия. Лицензия у нас $200. Мы можем купить. Але у чым тут проблема? Калі ты купляешь лицензию, то твои клиенты неким цудоўным чынам, магія ды толькі, яны адразу ведаюць, што у тебя ёсць лицензия на гэтыя тавары, і яны гэтыя тавары пачынаюць шукаць. Але праблема ў чым? Ты ўсе грошы вытраціў на лицензию, а на таварах у тебя няма. І яны уходзяць ад цябе незадаволеныя. І гэта не вельмі добра для статыстыкі тваёй крамы. Таму гульня прымушае цябе зрабіць што? Правильно, узяць крэдыт запазыка. І за гэта нам прыйдзецца яшчэ плаціць. У нас, дарэчы, ага, сёння у нас яшчэ як бы аплачана, а заўтра ўсё будзе. І што мы з вами зробім? Ой, лицензию ты это не купила? Брыньк. Мы купили лицензию, и сегодня мы уже не можем ничего купить, але мы можем с вами закинуть все себе у кошек и просто с раницы оплатить. Мы берем, вядома, наш лядоўню. Чаму? Потому что у нас с вами есть продукты, якія для гэтай лядоўні і створаныя. Так, глядзім на наш бюджет. Ага. Возьмем усього пакуль патрошки. Там, если калі будзе нам патрэбна, мы уже докупім. Вось, бачыце, у нас ёсць тавары, якія не знойдзены, і вось тут у нас з'яўляюцца лічбачкі, калі у нас чагосьці не хапае. Вось яны могуць нам, кліенты, гэта быць незадаволенымі і енчыць. Угу. Цяпер мы можам дакупіць адразу то, што мы з вами паклалі сабе ў кошык. Ходзім адсюль, і вось яно у нас жа стаіць. І першае, з чаго мы пачнем, гэта слядоўнік. О, ну, паставім я тут. Не вельмі зручна, але наша крама проста яшчэ маленькая, таму ўсё будзе так неяк нязручна ў нас стаяць. Ага, угу. Пакуль гэта прыбярэм, яно нам не патрэбна. Мы трэба разобрацца з тым, што у нас ляжыць. Так, нам патрэбны яечкі. Тут молоко, тут водичка, тут наш сыр. Яшчэ раз. Раз, два, три, чатыры. Ну, давайте яечки тады сюды поставим. О, якраз таки. На всю палічку. Сюды мы поставим наше молоко. Проверяем. Не засталось у нас молока. Добренько. Тут у нас водичка. Проверяем. Не засталось. Ты бачите, я уже так колькі товару повыкидала. Тому я стерагуся теперь. Так, наш сыр. Так, у нас кава повинна была быть. Ага, і штосьці яшчэ. Пакуль мы гэта сюды занесем. Адразу. А што яшчэ мы бралі? А, я што, 2 гарбаты взяла? Тю, гэта да халеры грошай. Тю. Ай-яй-яй. Вось у меня такое бывае, я не заўважаю, што я некія тавараў по 2 штукі бяру. І потым, канешне, пытанне. Глядзім, што ў нас тут трэба докупіць. Ага, угу. Нам трэба докупіць цябе, і нам трэба докупіць цябе. Ну, поставім уже, што капано у нас тут. Так, паскараемся, то мы
як чарапашки будем. Так, хай його. Буде склад, будем уже з запасом купляти. Ага, тепер нам поширення треба. Ну, на поширення у нас покуль грошиків нема. Тому покуль ми гэта не будем чіпати. Так, гарбатку ставим. Ну, тоді гарбату докупать не будем. Коли у нас уже є 2 кордонки. Ось одну выставим, а вторую покладем. Так, и уся кава. Что б яшчэ ўзяць? Можливо, давайте, как уже 10 разов не бегать, яшчэ один сыр и яшчэ одни яйки. Так, и пакуль так, рахунки уже будем оплачивать увечары. Зноў жа, чаму удобна, зручна, калі у тебе ёсць усё на 2 палічках, бо калі на одной нешта скончыцца, у тебя застаецца другая, так? Табе не трэба бегаць і ўсё нешта докупаць увесь час. Да. Мы так самі сабе дапамагаем. Ну і трэба выставіць наши цены. Молоко, добрая цена, 2,40, покидаем. Водичка. 2,66 незручно, тому мы ставим 2,70. Так, сыр. Сыр 3,40. Хай будет 3,40. Мы не злые. Капиталист. А может злые. 4. Яки, конечно, дорогие. Так, наша горбатка. Некая дорогая у нас горбатка. Слухайте, у металловой коробочці. 5,78 незручно, тому 5,80 хай буде. І кава 10,48, 10,50. Усілякі інші ціни поглядім. Здається, все добре. Все, відчиняємося. Нам треба, у нас уже третій узровень, більше того, це третій узровень. Утка у нас уже 4. Снова же, что-что, а поднять уровень экрана тут достаточно просто. В принципе, да, тут один челлендж, який у вашей гульні есть, это коли у вас уже з'являється великая простора, коли у вас этих палічок до холеры, так, некалькі лядовень, вам уже потрібно там некие кассиры, те ще хто. Ось туди гэта так, складаненько. А так, поки що все достатково просто. І марудно. Адчуваю себе як той вослик з «Приход Шрека» другой частки. Коли пам'ятаєте, таки, мы приехали. Потому что ему было марудно, так и мне. Марудно, ось я и все про это кажу. Так, хутка у нас буде. Можемо, до речі, одразу поцікавитися, ось ровно клієнтів не то яка. Де наше поширення? Поширення нам буде, нам потрібен 4-й уровень, це не проблема. І скільки? 350 доларів. У нас з вами навіть сотки ще нема. Можливо, буде складання, чим я думала. А, так. Так. Оп-оп. Весь час, ну ось, 100 доларів уже есть. Коли вельми моцно округлить, то нам еще 10 треба. 250. Ну, коли быть докладными, то, конечно, не 250. Ой, прошу попрощения. Бачите, мне настолько уже марудно, что я позяхаю. Так, о, водичку почали брать. О, бачите, у нас уже поболее товару, и люди такие, о, есть выбор, треба то взять, треба все взять. И уже кошек покупника, и он увеличивается. Коли что так, терминалом можно, коли користатися терминалом, то мы можем просто мышкой накликивать. Але коли у вас есть клавиатура, побач, то мне здається простей ось так. Але ось коли даєш наявними, то так, тільки мишкою можна керувати.
Ну, зноў жа, што зручна нолікі прапісваць не трэба. Так. Ой, дзякуй вялікі, кабетачка, без рэшты. Угу. Угу. Колькі вы мне далі, спадар? Не-не-не, вы вочки не это. Ага, глядзіце мне ў вочы. Колькі вы мне далі? Што вы адводзіце вочы? Што вы ківаеце? Яшчэ раз я такое пабачу у сваёй краме. Выйдзіце. Грошы яны тут прыходзяць разменьваць. А у меня ёсць гэтыя грошы, ці што? Панабіраюць гэтых сотак. Ой, вы не саромитесь, калі ласка, гэта... Ну і ладно, ну і пайшла. Хм. Так. Можа тут нейкія кліенты прылічныя будуць. Вось так, меня трошки бянтэжыць, што усе яны такія сарамлівыя. Ой, можна было. А, ладно. Што добра, рэшту можна даваць любым варыянтам. У нас бесконцая рэшта. Нам бегаць, разменьваць нікуды не трэба. Так. О, 258 доляраў. Ой-ой-ой. Штосьці я стомленая, конечно. Да, попрацавала на адной працы. Прыйшла да хаты і цяпер записываю, як я працую на іншай працы. Але за першую мне, прынамсі, грошыкі даюць. А тут нічога нема. Ну, пакуль у нас есть час і не асабліва шмат людзей, давайте лепей разабрацца з рахункамі. Рахунак у нас ёсць за аренду. Гэта, я так разумею, за у нас... Ну, бо тут не зразумела за што. Гэта за электрычнасці, яшчэ штосьці. Але самы страшны рахунак гэта так. Больш таго, мы хоць і бралі 750, але мы павінны заплаціць 860 там, з гакам. Больш, чым на 100 доляраў пераплачваем, канешне. Гэтыя крэдыты, пастка, канешне, сатаны. Так, пры магчымасці іх лепей не браць. Так, дарэчы, вось я казала, але растэрміноўка і крэдыты гэта трошки розныя рэчы. Тобто гэта я ўжо тут паблытала. Ось. А, не, я казала запазыка. Тады так, тады я сказала правильно. Ось, бачыце? Я ўжо не памятаю, што я кажу. Я бачу, што ён прыйшоў. Тут мне. Ну, ты выглядаеш як чалавек, які купіць гумку і дасць сотку. Фу. Так, я выбачаюсь. Верните мне, калі ласка, грошыкі. О! Так, ну вечарам вяртаюцца з працы людзі да хаты адразу. Усього трэба накупіць. Так. Тут тоже продуктовый кошик павялічваецца. Штосьці цікавенькае. Ну, не вельмі цікавенькае. Можа у нас быць. Ну так, мне падаецца, гэта добрая гульня, прынамсі на першых таких, як сказаць, узроўнях яна больш для чату. У нас алей не хапае. Сэнс. Ага. Вы бачили, як я нашла і така до відзення. Ой. Добре, гэта было пацешна. Так, ой, не то зрабіла. Добренько. Угу. Пакуль што наша максімальная колькасць пакупнікоў гэта 22 чалавекі, але зноў жа можам гэты па неяк параметрах падвысіць, бо чым больш людзей, тым больш мы зарабляем грошай. Гэта зразумела.
Так, это наше, то, что мы заплатили, наши рахунки, то, что мы докупляли сегодня. Ну и добренько. Так, это наш чацвёрты апошні на сёння дзень. Што мы можам зрабіць? Ну, у нас ёсць яшчэ гарбата. Давайте яе адразу неяк доставим. Так, усё. И поставим у бок, пакуль яна не патрэбна. Итак, нам надо взять хлеба, муки, макарон обовязково. Можем одразу взять алею побольше. Наши сухие сняданки, цукровая пудра. Тут у нас что? И тут нам надо сыр взять одну картонку. Так, одна, две, одна, одна. Так, каву и сыр. Это у нас пакуль все есть. Взяли. Снова же, мне подобаецца больш такі варыянт. Тут усё, што зручна. Тут рахункі пакуль што аднолькавыя. Таму мы адразу можам усё заплаціць. І зноў жа, да, было колькі грошай, а колькі стала. Кампанія, яка займаецца даставкай, конечно, так сабе працуе. Нічога не скажаш. Так, хутенько все робим. Алею, поставили. Зроблю ось так. Наши сухие сняданки. Так, прошу пробачення, коли хтось гэта ўсё ж таки глядзіць. Я тут так на шифте бегаю. Але просто не хочется гублять час. Это что? Ага, это наша яшчэ алейка. Угу. Так, у нас 2 штучки яшчэ застав. Все, мы сюда кинем. Тут хлеб. Хлебушек. И все, доставили. Цікаво, что только тостовый хлеб, конечно. Чи будут тут іншие? Ну, не веду, некие булочки, можете, что яшчэ? Круассаны. Ох, зрабіць секцию. Ці чисто будут там булочки, круассаны. Так. Угу. Пудра у нас так само застаецца. Так само і дзесьці тут гэта ўсё кідаем. Так. Кава. Так. Поставили. И это сыр. Апошні остается у нас сыр. Так. И это сюда. Нам же яшчэ водичку треба буде докупать хутка. Не. Так, тут яшчэ такое бывает, что есть такая механика. Могут змяняться цены. Бо некий товар мог патаннець ці наадварот стаць даражэйшым. Нам звычайна пра гэта недзе у пачатку нашага працаўнага падаецца, але я вось не была уважлівай, таму я не бачыла. Было у нас такое папярэджанне, што змянілася цана, ці не было. Таму трэба ўжо ўсё праклікаць самастойна. Здаецца, у нас пакуль яшчэ ўсё як было. Добренько. Ну так, зранку я не ведаю, гэта так спецыяльна зроблена ці што, але неяк мала купляць. Ось, зноў жа, я забыла, пра што я казала. Але, да, што на стрымах гэтая гульня, мне падаецца, будзе найлепей сёння себя паказваць, бо ты можаш адначасова размаўляць са сваёй аўдыторыяй і гуляць, так? І зноў жа, гэта не то, каб патрабуе шмат увагі. Ось. Цікава, каб тут быў каоп нейкі, то бок ты і твои сябры, вы стаіце на касах, адзін на одному міргаціце вочкамі. Одними вуснами кажете, вось гэты кліенты. І дзесьці там на фоне бегае Галя з ключом.
Мара. Ходить нема чого робить, буду по колу бегать. Як марудно. Фе-фе. Цікаво, а доколі я можу добігти? Ну, типу... Бу. Мы все, довезли. Так увеличить. Покаталась. Ой. Пробачте, жіночка, меня тут трошки машина збила. Добре, гэта гульня стала веселейшая. Ой. Так, 20 центов. А ну-ка, почекать. Да. О! Не, стой! О! Дайте мой припинок. Я стойте, я отпусти. Фига, коли ты на улице, ты можешь прыгать? А навошта? Гэта гульня нечакана мае цікавыя бакі. Выбачайце, што рагачу тут, канешне, але... Ой... Гэта вельмі быў нечаканы досвед. Слухайце, адразу як весялее стала. Ой, мамочки. Так. 15 цент. Так, $100, и мы сможем купить эту лицензию. Вельмі бы хотелось. А что у нас по продуктам? Продукты, да, нормально. Водичку, коли что треба буде яшчэ докупить. Але пакуль не гарыць. Не жужуй, калі ласка, телефон. У меня тут своя праца. Угу. Раз. Ну, покаталась я, конечно, на таксо. Яшчэ один сектант. Вы прыходзіце разменьваць грошы, але робіце гэта без павагі. Так, у нас хлебушек. Ой, у нас кава амаль скончилась. У нас есть кава? У нас яшчэ есть кава. Ось, кава. Кава. Так, я и моя дурная звычка нешта себе мармытаць под нос. Так. Яшчэ нам хотя б $26, и мы сможем купить пашырэнне для нашей крамы. Але мы нічога іншого тады не зможем купіць. Не тое, каб яно нам гарыць, ну, дарэчы, вады бы ўсё ж такі хлеба дакупіць. Але з большага ўсё будзе добра. Так. Здаецца, гэта мы зараз кліентам закроем. Что мы робим? По-перше, мы включим свет. Ну, давайте уже купим поширение, как нам тут. Как нам тут. Ой, развитие. Мы купили поширение. О, бачите, у нас змінився наш уваход. И у нас додатково... Серьезно, чому все вспоминать про то, что я попульовая? У те моменти, коли мені треба чимось своїм зайнятися. Ой-ой-ой. Калісьці я змогу сесть і все записати, і ніхто не буде мені перешкоджати. Але не сьогодні. Трошки блутаюся періодично, куди на що натякати. Так, нам потрібно додаткове світло. А яно, до речі, тут є у продажі. Мені здається. Ось шрифти, вони, конечно... Во!
Есть. Можем купить. Можем купить. Ну и все, у нас 87. Куди нам його присобачити? Як у нас тут світло, в принципі. Ну, хай його. Нічого, постоїть є. Во. І одразу некая простора. Так, это трошки ровнее поставим. Зрозуміло, що ми, коли докупимо нову ліцензію, то вже і нові нам будуть потрібні стелажі, і, можливо, треба буде нову лядовню докупати. Але поки нам це не горить. Так, так. Нам би розібратися з тим, що є. О, дякую, великий, кабеточка. Який добрий у вас квіточок отримався. Так, уже можна зачинити. Так, добренько. Тоді... Оп, ось. Так, у нас кончилося молоко. У нас води фактично не зосталося. Нам усё ще потрібна кава. Алею ми доставимо. Не люблю, коли щось інше стоїть. Так, світильники. Гэта я не ведаю, як гэта назваць, бо гэта не жирандолі, вядома. Што добра, іх тоже можна... Мне падабаецца вось так рабіць. А гэты мы возьмем і трошки... Хай будзе, ну, типу по центру. Ось так, ось так. А гэты давай трошки ось... І адразу у нас неяк святлей стало. Приємненько. Так, что я хотела? Угу. Доставить того, что у нас тут есть. О, ну ось, бачите, пудру нам докуплять не треба. Непопульовая я на сьогодні була. Усё ще з одної той же кордонкой гарбатами. Ну, що робити? Гарбата у нас тільки одного виду, или гатунок. Ось я ведаю, що про садовину мы можем казаць гатунак, да, там, калі у нас нейкія трускавкі і то сё. А можна ці казаць пра гарбату гатунак. Адразу давайте пакладзем сабе у кошак тое, што нам патрэбна. Як добра, што мы ўжо, дарэчы, ўсё аплацілі за сёння. Так, што нам патрэбна? Наше малако нам патрэбна, вадзічка нам патрэбна. Кава, бляха, дорогая, пакуль я, можа, браць не буду. Что мы можем взять еще? Хлеб мы можем взять. И нам бы, конечно... это я уже не возьму. Ну, и скончим наш день. Ого, сегодня у нас ажно было 27 клиентов. Вот это мы молодцы. Ой, кликну сюда. О, бачите, з'явилася у нас подсказка, то, что у нас змінилася цена у данном выпадку на аллею. Але гэтым мы уже с вами займемся у наступный день. Не забываем, что нам трэба захавацца. Так, захаванне прайшло. Ну что ж, з вами была сегодня Катерина. Дзякуй вялікі, што паглядзелі, паслухалі гэтую серыю. Калі ласка, калі у вас ёсць нейкія парады, пажаданні, ці, у прынцыпе, што сказаць па тэме гэтай серыі, то не саромецесь, пішыце, ўсё абавязкова пачытаю, пры магчымасці адразу скажу. Але не забывайце, што трэба быць ветлівымі, і калі вы мяне крытыкуеце, то, вядома, канструктыўна крытыкаваць. Інакш усе злыя неветлівыя людзі будуць знаходзіць сябе па часткам на дне Нёмана. Спадзяюся, вы мяне зразумелі. Итак, з вами быў канал Кот-Кот. Прыемна было пачуцца, пабачыцца. Да наступнай серыі. Па-па!